Зусім побач. Там, где твой дом, там, где душа. Сила притягнення. Пазбавіць сэрца жадання ўсё роўна, што пазбавіць зямлю атмасферы. З аўтарам гэтых слоў, англійскім пісьменнікам Эдуардам Булверам Літанам, я салідарная, поўнасцю згодная, зразумелая праграма сіла прыцягнення ў нашай кампаніі. Навошта пазбаўляць, калі можна выконваць супрацьлеглае дзеянне, напаўняць. А яшчэ рабіць так, каб жаданні здзяйсняліся словам «мы за любы рух» у гэтым кірунку. Дык куды рухаемся? У той мясціны, дзе загадваць жаданні можна і нават трэба. Гэта месца сілы, дзе, кажуць, працэс загадвання ўзмацняецца, і яму быццам нехта ці нешта дапамагае прыцягвае, ну, калі верыць, зразумела. А верыць ці не, справа кожнага, і нават калі не, то спроба, справа такая, ні да чаго не абавязвае. Давайте сёння паспрабуем, паслухаем, занатуем, а потым вырашым. Загадваць ці не? Мяне завуць Аляна Давыдава, прывітанне, паехалі! Да родных куточкаў. Сіла прыцягнення. Загады сваіх падарожжаў па Беларусі я праверыла на сабе шмат. І вось, калі не быць нахабнай і не загадваць зорку з неба. А не, давайте, загадывайте, товарищи, загадывайте. Паскрабнее, без запросов, в пределах допустимо, можна одно желание на двоих. Спадар сатанеў, які Аполлон Митрафанавіч, савецкай кінастужкі, чарадзеяў нечым меў рацыю, але, зразумела, перабраў з эканомнасцю. Не слухайце яго, у кожнага павінна быць сваё жаданне, самае-самае, ну ці не самае, а проста так. Дык, а пра што гэта я казала да кіналірычных адступленняў? А пра верцы месцаў для загадвання на сабе. Паколькі ў гарадах і вёсках я была ў камандзіроўцы, мае сэнсы пачаць з падарам па імі камандзіраваны. У Лідзе. Гэта жанравая скульптура Владзіміра Жбанава. Месца, дзе яна стаіць, не выпадковая. Камандзіраваны з пацёртымі часткамі цела з прывітаннем 70-х сядзіць на чамадане побач з цэнтральным уваходам у гасцініцу. Расказвае гід па Лідзе Мікалай Іода. Турысты. Прычым яны труць яму туфаль, каб усе падарожжы складаліся там на 10,5 балы. Вітаюцца за руку, каб усе сустрэчы былі на вышэйшым узроўні. Труць гадзіні, каб не спазняцца, нос, каб не хварэць. Ну і пятай кропкай труць яго чамадан, каб такі самы быў кашалёк. А навошта вось лазніка черці? На гэта пытанне адкажуць таксама ў Лідзе. Тут ля лазні закономерна ж, праўда, стаіць скульптура чалавека, які падрыхтавана ідзе мыцца. І ўсё як трэба з такім піўным жывоцікам, з партфелем пад пахаю, з якім венік, і вось яго нацерты нос. Ну, гэта так вось, каб пар быў добры. А каб воўк быў да вас добры? Так, воўк. Ёсць такі ў ваўкавыску, дакладней, ваўчыца. Расказвае дырэктар ваўкавыскага, інфармацыйна-турыстычнага цэнтра Ягор Гіс. І так, аб гэтым казаў яшчэ Уладзімір Пантелеяў у 2005 годзе, калі рабіў гэтую працу падчас дажынак, якія ў тым годзе адбываліся. Тысячагоддзе з дня заснавання горада было. Вось такі падарунак на юбілей. Ваўчыца бронзавая ў ваўкавыску. І без яе тут ужо ніяк. Але паслухайце, як зразумець, што гэта ўсё ж такі ваўчыца, не воўк. Вядома, аўтару верыш, але тым не менш. Мабыць, гэта звязана неяк з беларускай гасціннасцю. Як маці альбо жанчына гасціна сустракае сваіх жыхароў і турыстаў. Вось такі погляд у гэтай жывёлы і ёсць. Менавіта жаночы такі, лагодны. Бадай, у ваўкавыску гэта самая вядомая і папулярная драпежніца, калі меркаваць па адпаліраваным носе і іншых частках цела. А паліруюць, значыць, любяць, жаданні загадваць. У нашых людзей, добрых ваўкавычан, ёсць прыкмета добрая, што калі пацярэць нос ваўчыцы, поспех будзе вас накіроўваць ва ўсіх кар'ерных справах. А калі вы паспрабуеце запрыгнуць на спіну і вас гэта сапраўды атрымаецца, то поспех будзе ва ўсіх жыццёвых пачынаннях. І менавіта таму спінка ў яе такая і залацістая. Сіла прыцягнення. Дакранацца черці, паліраваць, хацець, жадаць, загадваць. У адпаведных месцах сёння пра загадванне жадання ў Беларусі. Дзякуючы сваім вандроўкам па ёй, я ўжо склала пэўнае меркаванне наконт такіх месцаў, што за яны на першым стаяць у літаральным і прамым сэнсах розныя скульптуры, на другім вада, фантаны, рэкі, іх зліццё, на трэцім камяні. І вось возьмем камень з вачыма ў вёсцы Чырвоны бераг Жлобінскага раёна.
Аб'ект знаходзіцца ў помніку прыроды рэспубліканскага значэння ў парку ў англійскім стылі на 4 гектары. З двух бакоў ён абмежаваны высокай сцяной, якая захавалася з 19 стагоддзя, з трэцяй ракой. Недалёка ад адной з цагляных сцен і стаіць камень з вачыма. Кажуць, ён здзяйсняе жаданні. Расказвае старшы навуковы супрацоўнік філіяла «Чырвоны бераг» Шлобінскага гісторыка краязнаўчага музея Марыя Ткачова. Это уголочек, который любила наша хозяйка. Так случилось, что большую часть жизни ей пришлось прожить в Западной Сибири. Это уголок, где растет лиственница. А лиственница – это как раз дерево Западной Сибири. Для Белоруссии не характерно. Это единственное из хвойных, которое на зимний период сбрасывает иглицу. Целый уголочек у нас здесь лиственницы. Это удивительный камень, камень с глазами. Про яго існуе шмат легенд. Одна из них починается, коли владельники этих земель съехали за мяжу. Управляющий нашим имением Вацлав Манчуйский, чтобы что-то сохранить для хозяев, ну, все думали, что все вернется назад и будет так, как раньше. В эти дырочки запрятал изумрудики, бриллиантики, золотые монетки. И камень сбросил в реку Добосна. Камень мы действительно выловили из Добосны. Ну, вода, течение, время. Поэтому ни изумрудика, ни бриллиантика мы уже не нашли. Но, однако, учитывая то, что камень очень долго соприкасался с драгоценными золотыми металлами и предметами и камнями, он приобрел необычайную силу камня исполнения желаний. Все желания у нас исполняются. На камне надо дотронуться двумя руками. Желание должно быть чистым, светлым и сокровенным. Ну, калі пра чысціню і святло загаварылі, у мяне менавіта такія асацыяцыі з нявестай. Загаворка пра сапраўднае пачуцце зразумела. Дык вось, у Ашмянскім раёне ёсць што рабіць. Ён месціцца на беларуска-літоўскім узвышшы, альбо яго яшчэ называюць Ашмянскім. Гэта, так бы мовіць, прадукт ледавіковага перыяду. У свой час той прынёс сюды шмат валуноў. Цяпер гэта помнікі прыроды. І найперш вядомы нявестін камень. Ён памерам больш за 4 метры на 2, вагой каля 74 тонн. Аднак адметны ён не толькі сваімі габарытамі, а і сакральнай сутнасцю. Расказвае метадыст па музеях і ахове гісторыка-культурнай спадчыны Ашмянскага раённага цэнтра культуры Сергій Шылік. Ён знаходзіцца ў такім маляўнічым, так званым рамбоўскім рове. На дне гэтага рова размяшчаецца. Безумоўна, сама назва валуна нявестін камень адсылае да таго, што ён выконвае перш за ўсё жаночае пажаданне і спрыяе сустрэчы з суджаным, стварэнню шчаслівай сям'і, нараджэнню дзяцей. Камень у гэтаму, дарэчы, каля 20 тысяч гадоў, калі яго прынёс ледавік, не можа аб'ект у такім паважаным узросце не абрасці гісторыямі і легендамі. Адна з іх звязана з каханнем. Гэта легенда пра тое, што маладая дзяўчына з заможнай сям'і пакахала небагатага хлопца па прозвішчу Ромба, дарэчы, назва рова Рамбоўскі, і яны кожны раз сустракаліся на адным і тым жа месцы, але калі аб'явілі аб сваім намеры браць шлюб, безумоўна, бацькі былі супраць, і ў роспачы дзяўчына прыбегла на тое месца, дзе яны сустракаліся з любым, і кінулася на дно глыбокага рову. Ад гэтага вада высохла, і яна пераўтварылася ў велізарны камень. Вось з гэтым звязана адна з легенд. Кажуць, яшчэ таксама сцвярджаюць, што калісьці тут знаходзілася язычніцкае капішча, а таксама, нібыта тут пад каменем, пахавана паслушніца-манахіня, якая шчыра малілася за ўсіх закаханых. Да родных куточкаў. Сіла прыцягнення. Якія жаданні часцей за ўсё загадваюць? Здароўем, дабрабыт, каханне. У кожнага свае патрэбы. Зразумела, сядзець на печы і чакаць, пакуль там лёс знойдзець, і паліраваць бронзавыя скульптуры, пакуль жаданні не спраўдзіцца, справа, мякка кажучы, ненадзейная. Трэба на месцы не сядзець, а рухацца ў кірунку ажыццяўлення жадання. А месца для яго загадвання маральна ў гэтым дапаможа. Дык вось, давайце летам бліжэй да вады, да вадаспада ў Мёрзкім раёне. Увогуле гэта земля багатая на гісторыі, тут што ні камень, легенда, што ні возера Янаш, вось і вадаспад у Баку не застаўся. Тлумачыць навуковы супрацоўнік Мёрзкага гісторыка-этнаграфічнага музея Вольга Пупіна. Это искусственно созданный водопад, который образовался на месте плотины. Плотина была построена в начале 20 века для работы картонной фабрики. Местная осина шла как сырье для этой картонной фабрики. После картонной фабрики, примерно с середины 40-х годов до 60-х, была электростанция, которая обеспечивала электричество
электричеством ближайшие населенные пункты и Миоры. А период между фабрикой и электростанцией еще работала и мельница. Эта мельница работала даже во время Великой Отечественной войны. Ну а зараз водоспадом, так бы мовить, володая природа. Это вельми прыгожее место, кое неотменно притягивает жыхароў и гостей, как просто поглядеть, натхниться и жаданье загадать. Высота водопада более 2 метров, ширина более 10 метров. Под водопадом есть ниша, в которую можно зайти, существует легенда, если зайти под нишу и позвать девушку или парня, который тебе нравится, то он обязательно будет твоим навеки. Ну, этой легендой пользуются местные люди и рассказывают, что так находят себе вторую половинку. Какая привабная перспектива. Зараз от воды до древ. Навод не так, до парку зеленой жемчужины Шклова. Это еще и помнить природы, якому больше за 100 годов. Его особливость – великая колькость аллей. Растут тут проважно белорусские древы. Некоторые, до речи, кажут, памятают еще императрицу Катярину II. Рассказывая старший навуковый сопрацовник Шкловского районного историко-кразнаучего музея Ирина Гапеева. Это была лесная роща, рядышком проходил Екатерининский тракт. Когда она сюда приезжала Зоричу Семену Гавриловичу навстречу, он владел в конце 18 века Шкловом, то, проезжая здесь по дороге, они увидели красивый раскидистый тополь, подошли к нему, ну, там о чем-то, конечно, разговаривали. Этот тополь до сих пор сохранился. Вот мы туда с вами направляемся почти по одной из самых центральных аллей нашего парка. Эту тополю ни с чем не переплытаешь, сапраўды уражвае своим памерам и павявая от гэтага древа таямніцамі. Чтобы его обхватить, нужно минимум 4 человека и вытянуть руки, чтобы его обхватить. У нас здесь есть очень много причуд для влюбленных. Вот смотрите, многие дупла в виде сердечек. И самое явное, вот мы сейчас там подойдем, увидим сердечко. Значит, берете бумажку, пишете желание. И вы должны, складываете ее, конечно, вот попасть вот то дупло в виде сердечка. Если туда попадете, то ваше желание обязательно исполнится. Видите, в виде сердечка. У вас сябру баскетболисту няма. Давайте поклеишь. Не-не, надо самому. А змогуць гэта самыя вынослівыя, спартыўна падрыхтаваныя, ну ці тыя, хто вельмі жадае каханне сваё сустрэць. А можна трэ ў адным і вам да таполі, кажуць, дапамагае ў гэтай нялёгкай справе. Сіла прыцягнення. Для загадывания жаданняў можно ставиться по-разному. Как минимум, не одной, чи сегодня узгаданная веру-не-веру с этой оперы. Але что мы сгубим, коли загадаем, да еще и проверенным не одним человеком месцы. Да ничего не сгубим. Наоборот, есть шанс выпробовать лёс, и коли он будет у гумора и повернется правильным боком, то плюс одно жаданье, кое справдилося. Кому-то такое не потребно. Думаю, усім потребно. Тому не адмаўляйце сабе ў задавальненні, загадвайце, хай жаданні спраўджваюцца. Ну і на праканцы крыху аптымізму, як там казаў спадар Воланд. Будзьце асцярожныя са сваімі жаданнямі, яны маюць уласцівасць спраўджвацца. Пакуль усё, відэаверсію праграмы глядзіце на YouTube-канале «Радыё Сталіца». Пачуемся, што ў сіле прыцягнення. Прасты дзень. Да сустрэчы.